Кніга Псальмаў, Псальм 5. Кіраўніку хору на флейце, Псальм Давідаў. Словы мае пачуй, Госпадзе, зразумей стагнанне маё. Узваж на голас клічу майго, Валадару мой і Божа мой, бо я малю Цябе, Госпадзе. Раніцаю выслухай голас мой, раніцаю стану я перад Табою і буду чакаць. Бо Ты не такі Бог, якому падабалась бы несправядлівасць. Ліхі не паселіцца пры Табе, і несправядлівыя не застаюцца перад вачамі Тваімі. Ненавідзіш Ты ўсіх, што чыняць беззаконнасць, выгубіш усіх, якія гавораць няпраўду, мужам, прагным крыві і крывадушным, брыдзіцца Господ. А я вось у мностве міласэрнасці Тваёй увайду ў дом Твой, пакланюся святому храму Твайму у страху Тваім. Вядзі мяне ў справядлівасці Тваёй дзеля ворагаў маіх. Выраўняй дарогу Тваю перад маімі вачамі, бо ў вуснах іх няма праўды, сэрца іх пастка, горла іх магіла адкрытая, робяць ліслівымі яны языкі свае. Асудзі іх, Божа, хай прападуць ад задум сваіх, дзеля мноства злачынстваў іх, выгані іх, бо яны угнявілі Цябе, Госпадзі. Пацешацца ўсе, што спадзяюцца на Цябе, будуць радавацца яны вечна, і ўмацуеш іх, і будуць ганарыцца Табою тыя, якія мілуюць імя Тваё, бо Ты дабраслаўляеш справядлівага, Госпадзі, і добразычлівасцю, быццам шчытом, асланяеш яго наўкола.